Прывітанне, сябры! З вами Мікола Дзедок. Вы слухаеце Радыё Радыкс, мае падкасты аб рэвалюцыі, анархізме, палітыцы і грамадскім жыцці Беларусі. І сёння я раскажу вам, як я дакаціўся да такога жыцця, як я стаў анархістам. Як гэта часта бывае, з фарміраваннем палітычных поглядаў усё пачыналася з дзяцінства. Ніколі не заўважалі, што ў дзяцей увогуле абвостранае пачуццё справядлівасці. Гэтаксама ж было і ў мяне. Яшчэ калі быў маленькі, памятаю, калі глядзеў нейкія фільмы, дзе добры герой змагаўся са злым, мне хацелася ажно залезці ў тэлевізар і пачаць дапамагаць добраму. Да такой ступені я спачуваў за гэтую справядлівасць. Гэтае пачуццё і гэтыя задаткі, яны вельмі ўзмацніліся ў школе. Калі ты прыходзіш у нейкую інстытуцыю, дзе ўжо ёсць усталяваныя правілы, якія з табой не ўзгаднялі, канешне, твоё нутро пачынае як бы супраць гэтага бунтаваць. І ў школе ўжо з самага пачатку мяне вельмі абурала, што нам забараняюць, напрыклад, бегаць па калідоры. Альбо нам забараняюць неяк балавацца, шумна гэта рабіць. Яшчэ вельмі шмат чаго забаранялі. Прымушалі есці ў сталовай. Да? Многія людзі, якія выраслі прыкладна ў адзін час са мной, яны ўзгадаюць, што сапраўды бывала такое і часам вельмі жорсткай форме. А у мяне было недаўменне, бо я ўсё ўспрымаў з пункту гледжання здаровага сэнсу, і я думаў, калі нешта забараняюць, значыцца, гэта мусіць несці шкоду іншым. Як мне могуць забараніць зрабіць тое, што нясе шкоду толькі мне? Альбо як мне могуць забараніць тое, што ніякай шкоды не нясе ў прынцыпу, што я хачу і мушу рабіць па свайму ўласнаму жаданню. І мяне гэта вельмі ўзбурала, выклікала вялікі бунт і пратэст. Вось тое, што нас прымушалі есці ці забаранялі бегаць у калідоры, калі хацелася. Ніяк я не мог з гэтым змірыцца. Абурала таксама і жорсткасць асобных настаўнікаў. Я памятаю, у нас была такая класная кіраўніца, звалі яе Наталья Анатольевна Жылінская. І у яе быў такі метад выхавання, калі нехта з хлопцаў накасячыць, там паб'ецца, напрыклад, ці разаб'е нешта, ці паругаецца з самой жа гэтай настаўніцай. Яна на пачатку урока ставіла яго перад дошкай, перад усім класам і пачынала распякаць. Усяляк бэшчыць, абражаць, крычаць, проста равець на яго. І гэта магло працягвацца вельмі доўга, ажно да паловы уроку. Зразумела, што калі гэта там 2-3 клас, то ўжо праз некалькі хвілін пасля такой галавамыйкі ўжо дзіцё пачынае плакаць, там ужо соплі, слёзы, а яна працягвае і працягвае перад усім класам на яго равець і прыніжаць. Гэта, канешне, рабіла, я думаю, вельмі траўматычнае ўздзеянне на дзіцячую псіхіку, а мне вельмі убілася ў памяць. Памятаю, аднойчы такі выпадак адбыўся з маім сябрам. Ён апрачаўся з адной дзяўчынай у класе, мой сябра, аднакласнік, і сказаў ёй, што Наталья Анатольевна багатым ставіць добрыя адзнакі, а бедным ставіць кепскія. Хлопец гэты, зразумела, належаў да бедных. І дзяўчына гэтая данесла гэта настаўніца. Гэта быў, я думаю, 3 ці 4 клас. І хлопца гэтага яна прыніжала ля дошкі, распякала перад усімі вельмі доўга. Ён плакаў, равеў. Нават памятаю, быў з гэтага невялікі скандал, нават маці яго прыходзіла. Але нічога настаўніцы гэтай не было, і яна, ў прынцыпе, працягнула яшчэ такую практыку пакаранню. Всё гэта, канешне, вельмі абурала, зліла, і нутром я адчуваў, што вся гэтая сістэма, яна пабудаваная на нейкім прымусе. Хай нават і прымусяць дзяцей, якія не заўсёды разумеюць, што яны робяць. Аднак гэтага прымусу дакладна зашмат. І гэта ціску і дамінавання дакладна зашмат. І мяне абурала, што ты не маеш у гэтай сістэме ўвогуле ніякага права голасу, што таму, што ты маленькі, цябе ніхто не ўспрымае за асобу. Моцны ўплыў таксама аказалі на мяне бацькі, дакладней бацька. З дзяцінства ён прывіваў мне пэўны нонканфармізм. Вучыў, што не трэба старацца быць падобным на іншых. Трэба заўсёды мець сваё меркаванне і яму следаваць. Я думаю, калі б ён ведаў, да чаго прывядуць гэтыя настаўніцтвы, ён бы, напэўна, так не казаў.
тым не менш гэта аказала свой уплыў вельмі істотны. Я памятаю, што ўжо ў 14 год я прачытаў кніжку 1984 Оруэлла, і ўвогуле літаратуру такога сур'ёзнага кшталту стаў чытаць даволі рана. І даволі рана ўжо пачаў асэнсоўваць, што я ёсць асоба, якая мае права на ўласнае меркаванне, і астатнія мусяць як мінімум з гэтым лічыцца. І таксама памятаю, што вельмі рана я пачаў цікавіцца і палітыкай. Што на гэта паўплывала? Гэта быў шэраг фактараў. Па-першае, тое, што да маіх бацькоў прыходзілі сябры, і яны ўвесь час любілі размаўляць пра палітыку, асабліва зноў жа бацька мой. Вось, яны размаўлялі, і беларускую палітыку абмяркоўвалі, і расійскую. Тэлебачанне тады глядзелі пераважна расійскае, в прынцыпе, як і зараз, напэўна. І ў гэтым усім я варыўся, яшчэ маленькі нічога не разумеючы, я гэта тым не менш упітваў, стараўся уцяміць, аб чым ідзе гаворка. Яшчэ вельмі добра памятаю, што прымусіла мяне шмат думаць на тэмы глобальныя. Гэта па тэлебачанню, калі вы памятаеце, калі НТВ яшчэ было нармальным тэлебачаннем, ішла такая перадача, называлася «Среда». Яна і выхадзіла па серадах. Была прысвечаная экалогіі і праблемам навакольнага асяроддзя. І вось там паказвалі, як людзі знішчаюць біасферу, як карпарацыі забруджваюць рэкі, азёры, як мясцовыя ўлады на гэта плююць, як эколагі з гэтым усім змагаюцца, а дзяржава іх за гэта топча і рэпрэсуе. Я гэта ўсё таксама глядзеў, і мне паколькі, як я ўжо казаў, быў даволі спачувальны хлопец, то мне было балюча вельмі глядзець на то, як там забіваюць жывёлаў, ці атручваюць гэтыя лесы і рэкі, і мне ўвесь час круцілася ў галаве, што ж з гэтым можна зрабіць. Хаця мне было там 11-12 год, я ўвесь час думаў, а як бы так зрабіць, каб такога больш не паўтаралася. Таму што гэта вельмі моцны адбітак такі пакідала на маёй душы, як бы ўсе гэтыя прагледжаныя перадачы і ўсе гэта жэсць, там пакуты жывёлаў, яны не праходзілі міма мяне, адбіваліся ў свядомасці. Зразумела, узмацненне гэтых усіх пачуццяў і такой пратэснай сацыялізацыі у мяне адбылося, калі я дасягнуў падлеткавага ўзросту. Вядома, што калі ты ўжо сталееш, у цябе фарміруюцца ўласныя думкі, уласны светапогляд, аднак ніхто з табой не лічыцца. Ты ў гэтым грамадстве не маеш права голаса. Ты, у прынцыпе, ніхто, бо лічыцца, што ты мусіш падпарадкоўвацца старшым, слушаць тое, што яны табе кажуць. І гэта нават ёсць ва ўсёй нашай культуре. Паглядзіце, паслухмянства дзяцей препадносіцца як добрая якасць, а не паслухмянства як злая. То бок тое, наколькі ты добры чалавек, цэннасць тваёй асобы ацэньваецца не праз прызму таго, якія добрыя ўчынкі ты робіш, не праз прызму таго, наколькі ты разумны, наколькі праўдзівы, наколькі ты дапамагаеш людзям, а толькі ад тваёй пакоры. Расцаніце самі, як гэта несправядліва. Пры ўсім пры гэтым ты, ўжо будучы у падлеткавым узросце, пачынаеш адчуваць, як вальнадумства караецца. Таксама на нас, я памятаю увесь той час, што я вучыўся ў школе, я заўсёды ўступаў у спрэчкі з настаўнікамі. І гэта магло быць на самых разных уроках, магло датычна быць не толькі маіх паводзінаў, калі мне за ўвагу рабілі, а і прадметаў, якія мы абмяркоўваем. Альбо учынкаў самога настаўніка, калі яна ці ён кагосьці несправядліва прэсуе. І я памятаю той шал, тую лютасць, якая нападала на настаўнікаў, калі ты пачынаеш з імі спрачацца. І іхняе жаданне цябе пакараць, цябе там выгнаць з класа, ці на цябе накрычаць, прынізіць цябе перад астатнімі. Мне гэта заўсёды таксама вельмі абурала і здзіўляла. То бок, атрымоўваецца, вы тут пабудавалі сістэму, у якой я нават не магу з вамі паспрачацца, не тое, што зрабіць вам нешта наперакор. Таксама мне это падавалася вельмі несправядлівым. Ты уступаеш у гэты дарослы свет і бачыш, што за цябе ўжо ўсё вырашана. Тебе ўжо прадказалі калею жыцця. Ужо ты чуеш увесь час ад дарослых, што ты мусіш адвучыцца, пайсці ва ўніверсітэт, пайсці ў армію, завесці дзяцей, купіць кватэру, знайсці добрую працу. То бок, паўтарыць усё тое ж самае, што рабілі і яны. І ты разумееш, што пачакайце, а як жа моя воля, як жа мае жаданні? Я думаю, многія з тых, хто зараз мяне слухае, яны сутыкаліся з гэтай праблемай, з гэтым ціскам, што за цябе ўжо твае бацькі ці твоё сацыяльнае акружэнне ўсё вырашыла даўно. Калі ты не следуеш па гэтай каляіне, то ты, ў прынцыпе, і цэннасць твая як асобы зніжаецца. Як это так?
там асабліва калі дзяўчына, калі табе 25 год, а дагэтуль няма дзіця, от і все, пачынаецца ціск. Калі таксама там 25 гадоў табе, напрыклад, а у цябе яшчэ няма добрай працы, калі у цябе няма там сваёй машыны і гэтак далей. То бок ты ацэньваешся як таксама нейкі функцыянал, а не асоба са сваімі патрэбамі, і ўсе апрыёры чамусь лічаць, што ты мусіш паступаць так, як ім падабаецца. І вось гэты стан таго, што ты прыходзіш у гэты свет і ўжо на ім все размеркавана, і для тваёй свабоднай волі не застаецца ніякай прасторы, ён мяне таксама штурхаў на думкі аб тым, што гэтая сістэма ў прынцыпе цалкам несправядлівая і яе трэба змяняць. Таксама вельмі звяртала на сябе ўвагу тое, як травяць усіх нязгодных, хто спрабуе неяк творча самавыражацца, супраціўляцца, выказваць свае думкі, часам не еглыя, дурныя, але тым не менш гэта ягоныя думкі. Як спробы паводзіць сябе неяк адрозна, яны высмейваюцца, як насаджаецца усімі грамадскімі інстытутамі, пачынаючы ад школы, сканчаючы сям'ёй, там я ўжо не кажу пра армію, нонканфармізм і вальнадумства. Гэта таксама я ўсё вельмі выразна бачу. Вось такія рысы развіцця характару, а таксама той факт, што я любіў заўсёды цяжкую музыку, дзесьці ў 12 год прывялі мяне ў панк-субкультуру. Я пачаў слухаць панк-рок, адрошчваў доўгія валасы, і гэта яшчэ больш як бы усугубляла мой канфлікт з навакольным светам, бо я вам скажу, што ў Гомелі напрыканцы 90-х, на пачатку нулевых хадзіць з доўгімі валасамі гэта было не вельмі бяспечна, нават у цэнтры горада, я ўжо не кажу пра раёны. Маглі запроста спыніць, гопнікі, пабіць. Гэта зараз гэта з'ява там амаль невядомая, прынамсі ў Мінску, а раней збіць нефармала на вуліцы гэта была звычайная справа. І я пачаў слухаць розныя групы, хаця знайсці нешта в плане панк-рока таксама было цяжка, бо інтэрнэту тады не было, і назвы нармальных панк-груп ты мог даведацца толькі ў сяброў і знаёмых. А калі ты малы і бацькі яшчэ асабліва нікуды не адпускаюць і атачэння гэтага няма, ну дык і будзеш сектар газа слухаць там да 16 год, грубо кажучы. Аднак пераломны момант, канешне, для адукацыі у мяне настаў, калі у мяне з'явіўся інтэрнэт. Ужо на тот момант я вельмі часта чуў аб тым, што панк-рок неяк звязаны з анархізмам. І таксама візуальна мяне вельмі ўразіла такая штука, як пратэсты антыглабалістаў. Якраз 99-2000 год яны былі на піке. Гэта ўвесь час мусіравалі па тэлевізары, гэтыя баі ў еўрапейскіх сталіцах паказвалі, і там нейкія хлопцы ў чорным білі ментоў, малявалі літару А ў крузе, і мне ўсё больш і больш станавілася цікава, што ж гэта за такія суворыя, крутыя чувакі, якія, відаць, яшчэ сябе завуць анархістамі. Я паглядзеў некалькі рэпартажаў, дзе казалася аб антыглабалістаў, ну, нічога асабліва не зразумеў, аднак калі ў мяне ўжо з'явіўся інтэрнэт, я, канешне ж, ледзь не адразу убіў у паіскавік анархізм, анархісты і пачаў чытаць. Тое, што мяне інтуітыўна цягнула, яно ўрэшце атрымала сваё палітычнае афармленне.
Одна з першых крыніц, на якія я наткнуўся, быў архіў піцерскай анархісцкай газеты, якая выдавалася піцерскай лігай анархістаў. Я, не гледзячы, праз праграму Флэш-Гет спампаваў усе выпускі і проста запоем чытаў. Знайшоў некалькі артыкулаў пра анархапанк і літаральна ў той жа час, вось у тыя ж месяцы, калі я атрымаў інтэрнэт, здарылася такое супадзенне. Я адпачываў, мне было 14 год, у дзіцячым лагеры Нарачанка. Мы паехалі адпачываць з класам. І там жа, я тады яшчэ жыў у Гомелі, і там жа адпачывалі дзяўчыны з іншай школы, таксама 3 14-гадовыя дзяўчыны. І яны ўсе 3 апынуліся сяброўкамі Федэрацыі анархістаў Беларусі. І яны мне надавалі усялякіх брашураў, зінаў, прасвяцілі пра тое, што, аказваецца, у Беларусі ёсць анархісты, і яны нават аб'яднаныя ў нейкую федэрацыю. Тады я прачытаў першым чынам брашуру Паўлюка Канавальчыка «Анархі in Buy». Я ўжо меў самае такое агульнае спрошчанае ўяўленне аб тым, што такое анархізм, аб ягоным грамадскім ідэале. Прыкладна на рубежэ 14-15 год я ўжо пачаў асэнсавана называць сябе анархістам. Менавіта для сябе такой кропкай адліку я вырашыў лічыць 2003 год. Ужо тады, калі мне было 15 год, у жніўні 2003 я ўжо пачаў рэальна асэнсавана называць сябе анархістам і ведаў, што гэта такое. Тады ж у 15 год я ўпершыню наведаў сход гомельскіх анархістаў. Тады гэта была Федэрацыя анархістаў Беларусі, якая змяніла сваю назву на БСД разам, потым гэта была партыя зялёных, потым трансфармавалася ізноў. Зараз гэта такая ўжо, можна сказаць, паўмёртвая ячэйка, якая актыўнай дзейнасці не вядзе. Лідарам гэтай групы тады быў Юрый Глушакоў, які зараз займаецца троху іншымі рэчамі. Далейшая мая ідэйная эвалюцыя адбывалася зноў жа праз чытанне, канешне, кніжак літаратуры. Вельмі мяне ўразілі такія кніжкі, як Пётр Рябов, «Анархические письма». Моцна дапамагла вырабатаць перакананні таксама кніга Маркса і Энгельса «Манифест коммунистичной партии», таксама «Происхождение семьи, частной собственности и государства». То бок, дзякуючы гэтым кнігам, маё такое больш аморфныя погляды, яны выбудаваліся больш выразна і структурна. Аднак, канешне, нават у тым узросце ніякіх ілюзій наконт марксізма, бальшавізма я не пітаў, да таго ж, што прыкладна тады ж у 16 год прачытаў некалькі кніжак пра махноўшчыну і вельмі таксама перажываў за Махно. Памятаю, што калі чытаў гэта, для мяне гэта было проста як дэтэктыўны раман, чытаць, як вось Махно змагаўся, перамагаў сваіх ворагаў куды больш моцных, якія змены ён рабіў на занятых тэрыторыях і як ён скончыў ад здрады такой бальшавікоў. Па сённяшні дзень я вам скажу, што жыццёвы шлях Нестара Махно меня вельмі моцна натхняе. У 16 год я ўжо пераехаў у Мінск, потым субкультурная частка маіх поглядаў і знешняга віда паступова да 17-18 год адышла на другі план, і я пачаў са сваімі паплечнікамі новымі, якіх я знайшоў у 2005-2006 годах у Мінску, ужо больш асэнсаваную стратэгічную палітычную дзейнасць, вынікам якой стала моя пасадка ў 2010 годзе, але гэта ўжо, як кажуць, зусім іншая гісторыя. Варта яшчэ дадаць, што важным момантам, які падмацаваў мяне у адчуванні маёй праваты, быў мой першы працоўны досвед у якасці спачатку грузчыка, потым бармена. Працаваў я барменам у гандлёвым цэнтры сталіцы, калі ён яшчэ толькі нядаўна адкрыўся. Там было такое кафе, называлася «Кофе Берри». Вось і там я працаваў барменам. І там, канешне, сфармавалася маё разуменне класавасці і несправядлівасці ўвогуле класавай сістэмы, разуменне таго, што такое эксплуатацыя. Па-першае, ты адчуваеш, што ты функцыянал. Ты, як асоба, нікога не цікавіш. Тваіх наймальнікаў цікавіць толькі тое, якія функцыі ты можаш выконваць, што ты можаш рабіць. Калі добра ўмееш выконваць хутка, якасна, то і каштуеш ты адпаведна. Калі не, то ты можаш быць якім заўгодна добрым чалавекам, але нікому ты не патрэбны. І будзеш на працы толькі збіраць кпіны на свой адрес, наезды і прэтэнзіі.
Другое, гэта, конечно, грубае стаўленне працадаўцы. Рэальна да цябе ставіцца як да раба. У мяне гэта яшчэ не было так жорстка выражана, але я заўважаў, што вельмі шмат дзе працадаўца, наймальнік можа і прыкрыкнуць, і абразіць кагосьці, і проста прымусіць рабіць больш, чым трэба рабіць, а другі чалавек проста ад яго знаходзіцца ў поўнай залежнасці. І таксама я адчуў на сабе, што у такім стане ты вельмі бяспраўны. І гэтая сістэма ставіць цябе ў такое падначаленае становішча, у якім насамрэч чалавек быць не мусіць, якое для яго ненатуральна. І, канешне, вельмі моцна адчувалася маёмасная нероўнасць. Тое, што ты выконваеш самую цяжкую працу, ты працуеш больш за ўсіх, наймальнік твой можа, калі гэта гаспадар той жа вытворчасці, прыехаць і ўвогуле нічога не рабіць, толькі хадзіць інспектаваць твою працу і прыдзірацца да дробязяў. Пры гэтым ты знаходзішся ў поўнай матэрыяльнай залежнасці ад яго. І маёмасная нероўнасць між вамі проста прорву складае. То бок ён пры тым, што ён працуе меней, ён працуе лягчэй, ён пры гэтым багацейшы, чым ты. А ты працуеш болей, выконуеш больш брудную цяжкую працу, і ты пры гэтым бяднейшы. Гэта відавочная несправядлівасць, якая таксама вельмі кідаецца ў вочы. Таксама адбіўся ў памяці такі момант, калі быў у мяне разлік, мне мусілі аддаць грошы за месяц працы. Гэта было, здаецца, 200 ці колькі тысяч рублёў на той момант, я ўжо не памятаю. Гэта быў 2006 год, здаецца. Мая наймальніца, не ведаю, хто это была, дырэктарка ці менеджерка, яна прыехала, я ёй нагадаў, бо яна не збіралася мне яго аддаваць, я ёй просто нагадаў, яна, мусіць, забыла ці што. І калі я ёй нагадаў, яна што зрабіла? Яна просто дастала свой кашалёк і адлічыла мне мой месячны заробак са свайго кашальку. І я так падумаў, ніфіга сабе, гэта тое, за што я працую цэлы месяц, для яе з'яўляецца фактычна толькі кішэннымі расходамі. Гэта таксама мяне вельмі ўразіла і вось проста прымусіла адчуць сваё месца ў гэтай усей сістэме. Што ты проста нейкая сошка, нейкая букашка, ад якой нічога не залежыць. І ведаеце, я вам скажу, адна справа чытаць Маркса, пра капіталістаў працоўных, пра маёмасную нероўнасць, пра тое, што адна частка насельніцтва мізэрная парабаціла іншую, а іншая справа гэта ўсё адчуць на сваёй скуры. Вось гэтую нероўнасць, гэтую беспраўнасць і тое, што ты не больш, чым інструмент для таго, каб нехта больш багаты атрымліваў прыбыткі за кошт тваёй працы. Калі падсумаваць усё вышэйсказанае, то анархістам я стаў таму, што з дзяцінства ў мяне было абостранае пачуццё несправядлівасці, якое наклалася на нонканфармізм, прывіты бацькамі, а таксама на тыя кніжкі, якія я чытаў. Кропкай уваходу анархісцкі рух для мяне стала панк-субкультура, як і для большасці майго пакалення анархістаў. Гэта была самая даступная, самая масавая брама, праз якую прасцей за ўсё было ўвайсці ў кантакт з аднадумцамі. Пунктам пераходу ад субкультурнага анархізма да палітычнага сталі кнігі Маркса, Энгельса і кнігі пра махноўшчыну. Калі я зразумеў, што ўсё ж такі контркультура гэта вельмі добра, але свет трэба змяняць праз арганізаваную палітычную дзейнасць. Варта сказаць напрыканцы, што анархічны рух даў мне вельмі многае. Не будзе перабольшваннем сказаць, што вялікая частка маёй сацыялізацыі не проста як актывіста, а ўвогуле як чалавека, як асобы, яна прайшла ў анархічным руху. І ён сфармаваў многія патэрны маіх паводзінаў і тое, як я стаўлюся да навакольнага света. Анархісцкі рух даў мне пачуццё локцю. Свет, якім мы жывем, вельмі атамізаваны. Вы бачыце самі, што людзям збольшага плюваць адзін на аднаго. Нават у межах адной сям'і мы часта сустракаем, што людзі адзін аднаму не дапамагаюць і між імі няма ніякіх блізкіх адносінаў. А тут людзі, якія табе па сутнасці чужыя, вы выраслі ў розных сем'ях, на розных канцах гораду. Вас нічога не аб'ядноўвае, акрамя вашых поглядаў. І гэтыя людзі, яны гатовыя падставіць табе плечо, дапамагчы ў цяжкай сітуацыі, падтрымаць і быць тваімі таварышамі па жыцці. Гэта вельмі важна. Гэта тое, чаго зараз не хватае вялікай колькасці людзей і тое, што многія шукаюць і ніяк не могуць знайсці. Другое, гэта уменне дыскутаваць, адстойваць свае думкі.
У анархістаў большасць пытанняў вырашаецца на сходах, як у блатных на зоне. І калі ты хочаш, каб пытанне было вырашана так, як табе бачыцца правільным, то ты мусіш вучыцца дыскутаваць, мусіш вучыцца абгрунтоўваць свой пункт гледжання, пераконваць навакольных людзей, што ты правы, што твои аргументы самыя слушныя, што той шлях, які ты прапановваеш, самы правільны. Гэта вельмі непроста, гэтаму трэба вучыцца. Гадамі я гэтаму вучыўся на анархісцкіх сходах, і я лічу, што дасягнуў не кепскага ўмення дыскутаваць і нейкіх навыкаў у рыторыцы. І яшчэ, канешне, у свеце, які прасякнуты іерархіяй, я зразумеў, што іншыя адносіны між людзьмі магчымыя, што магчыма не толькі канкурэнцыя і жаданне падсядзець іншага, а магчымая таксама взаемная дапамога і супраца, і не ў маштабах 2 ці 3 людзей бліжэйшых сяброў, а ў куды большых маштабах. Насуперак таму, што я бачыў у дзяцінстве, што ты прыходзіш у нейкія установы і там табе ўжо вызначанае месца ў іерархіі, кім ты будзеш. Звычайна гэта самы ніз, канешне. У школе ты вучань, у універы ты студэнт, у арміі ты жаўнер, заўсёды табе месца у самым нізе. А тут ты прыходзіш, і ты ад пачатку роўны з усімі. Уявіце, які гэта быў культурны шок для мяне, для чалавека, які ўвесь час пакутваў ад вось гэтых іерархічных адносінаў, і тут ён сустрэў тое, што ён так доўга шукаў. Увогуле, калі я прыйшоў да анархізма, у мяне было такое стаўленне, што вось тое, чаго я хацеў заўсёды, што падсвядома я шукаў, да чаго імкнуўся і што было патрэбна вось менавіта маёй душы, вось яно ўрэшце было знойдзена. Спачатку ў кніжках, у тэорыі, а потым на практыцы, ва ўзаемадносінах з людзьмі. І зараз я ўжо ў анархісцкім руху больш за 15 год. Увогуле нікога не хачу тут агітаваць, размахіваць цягам і крычаць «далучайцеся да анархістаў», але скажу, што я вельмі рады, што мне выпаў лёс сустрэць вот такіх людзей і быць часткай гэтага руху, які не толькі беларускі, але і сусветны. Я яшчэ ніколі не пашкадаваў тых ахвяраў, якія мне прыйшлося прынесці дзеля ўдзелу ў гэтым руху. Таму што я гляджу на многіх людзей, якія працуюць валанцёрамі, памагаюць нейкімі малымі справамі, ці працуюць у палітычных рухах, мэта якіх прывесці іншых людзей да ўлады. І мне па-ранейшаму падаецца, што найлепшае прыкладанне сваіх сіл гэта якраз такі барацьба за радыкальныя змены, за поўную перапрашыўку, пераўсталёўку ўсіх грамадскіх адносінаў. Бо на сённяшні дзень з тым тыпам свядомасці, які ёсць у нашых людзей, з той палітычнай сістэмы, колькі б ты не зрабіў добрых справаў, яны ўсё роўна будуць паглынутыя сістэмай. Усё роўна атрымаецца так, што той невялікі пазітыўны штуршок, які ты даў, ён будзе шматкроць перакрыты негатыўнай інерцыяй сістэмы. Каб гэтага не адбылося, я лічу, што трэба змагацца за максімальна фундаментальныя перамены рэвалюцыйнага кшталту. Вялікі дзякуй вам за ўвагу. Я спадзяюся, вам было цікава гэта слухаць. Вельмі прашу, калі вы праслухалі гэты падкаст да канца, напішыце мне водгук там, дзе вы яго праслухалі. Альбо напішыце мне на mila@riseup.net. Калі ласка, пашарце гэты падкаст, калі ён вам спадабаўся. І абавязкова падпішыцеся на мяне ў соцсетках, у Тэлеграме, на SoundCloud, YouTube ці ВКонтакце, там, дзе вы гэта праслухалі. Ну і вядома, усім добра і крытычнага мыслення. До хуткіх сустрэч!